Вось, так, пишут, что гук ёсць. Вось, это топ. Вось, я ўсіх вітаю на стрыме. Сёння у нас стрым з Ярославам, адмінам канала Беларусіяна. Вось. Усім добрый вечар. Рады всіх чуць. Каго чую. Вось. Насамрэч, я калі пісаў у розных соцсетках, даваў аб'яву, апынулася, што пэўная частка людзей увогуле не ведае, хто ты такі. Я быў досыць здзіўлены, таму што мне здавалася, што ты такая тыкток-зорка пэўная. Ну, у пэўных колах, вядома, але ўсё ж такі чалавек досыць вядомы. А апынулася, што не для ўсіх. Вось, так што можаш прадставіцца таксама. Я шырока вядомы ў вузкіх колах, так, вельмі вузкіх. В прынцыпе, што можна сказаць, меня зваць Ярослав. Я сам з Магілёўшчыны, але ось так распарадзіўся лёс, што нарадзіўся я на Расіі, на болотах, у Калінінградзе. Калінінград, в прынцыпе, адносна цывільнае яшчэ мясцейка, параўнанні са ўсім астатнім. Прускі, потым нямецкі горад. Потым, ось, пасля таго, як апынуўся у Беларусі, вярнуўся, уласна кажучы, разам са сваёй сям'ёй, бо сям'я моя паходжання з Беларусі, звязаўся са змагарамі, пайшоў усё па крывой сцежцы, і спачатку это быў досвед з рухам за свабоду, я з імі там на мясцовыя выбары вывучаўся, назіраў на парламенцкіх, тудым-сюдым, і потым 2020, пасля 2020 апынуўся вось у Літве, у Вільні. У Вільні тут з рухам супраціў завязаўся, зараз іх прадстаўнік па моладзевай палітыцы. Это там, дзе Зміцер Шыгельскі і Ільяна Шамітавец, з публічных асобаў. І з рухам беларускіх нацыяналістаў таксама, дзе Ян Рудзік, я і яшчэ пару чалавек, якія не публічныя. Вось, ну і адміню Беларусіяну так ужо вельмі даўно, з году так 18-19, калі это быў спачатку проста аглядальнік нейкіх навінаў, і потым ось тосьці больш крынжовае цяпер. Ну, пэўна, всё, не знаю, так калі караценька, плюс-мінус. Юрыст-міжнароднік з валоданнем замежных моваў, з чырвоным дыпломам, скончыў прыватную установу, БІП інстытут правазнаўства, уже пакойны, на жаль, там прафесор Сокол як загінуў, царство яму небеснае, і всё, і прыватная адукацыя была юрыдычная задушаная. Маем, што маем. А ты скончыў адукацыю яшчэ ў Расіі ці ўжо ў Літве? Не, я скончыў у Беларусі, маю менскі дыплом, і тут я трохі павучыўся ў ЮУ. Я падумаў, што можна атрымаць магістра, типа, каб быць зусім уже казырным хлопцам. І, ну, па-першае, што мяне штурхнула тут менавіта, што да вучобы, гэта тое, што я вучыў всё тое ж самае, што было ў Беларусі, то бок неяк перапраходзіў праграму, мяне залічылі на 3-й курс. І не тое, каб гэта, знаеце, было вельмі весела, улічваючы, што тут некай асабліва навуковага ніякага жыцця няма, як у Беларусі, то бок асабліва тут публікавацца, ну, толькі па сваёй уласнай ініцыятыве можна публікавацца кудысьці, там штось такога кшталту займацца. І дадаткова калектыў быў не самы спрыяльны, я там быў адзіны беларускамоўны студэнт, які, ну, я типа і прэзы все рабіў, і проста размаўляў па-беларуску на занятках. І некаторыя выкладчыкі, яны былі, я так разумею, з Расіі, там піцерскі быў нейкі выкладчык, так ён, напрыклад, задае мне нейкае пытанне, я яму адказваю, або сам нешта удакладняю яго, і ён такі, типа, да. Я просто не разумею, з'яў рэакцыю, што ён ніхера не зразумеў, нічога не даў. Я просто ад душы, каб я, типа, всё адстаў, так, пагаджаецца. Вось, і самі студэнты, там такія былі типчыкі, скажем, сумнеўныя, якія умоўна жартавалі там час ад часу над беларускай маёй, казалі, што такое адчуванне, калі там твой аднагрупнік нібыта з Кітаю. Ну, вось такія, знаеце, заявы абразлівыя, якія лёгка казаць з інтэрнэту, калі ты там дзесьці Партугаліі вучышся дыстанцыйна ў ігу. Ось, можа быць, хутчэй за ўсё цяжэй было б ім это казаць в жыцці, але в жыцці мы з імі асабліва не сустракаліся. Тады это было якраз разгар кароны, ось, амаль всё там рабілася дыстанцыйна. Ну, карацей, паглядзеў я на это ўсё, што там, скажем, гендерная мова больш распаўсюджаная, гендерна-нейтральная мова больш распаўсюджаная за беларускую, і всё, і сышоў. Больш семестру я не пратрымаўся, падумаў, такіх магістраў нам не трэба. Вось такая сітуацыя. Ну, гэта, я так разумею, беларусы табе прад'яўлялі за беларускую мову?
Ну, іх цяжка назваць беларусамі, нават калі пашпарт у іх адпаведны. Ну так. Але там, ну, не разберэш. Я іхнія кніжкі не правяраў, там мешаніна насамрэч даволі значная. Там і ўкраінскія студэнты, і беларускія, і расейскія. Ну, дарэчы, вось на карысць украінцаў могу сказаць, што яны у такіх вось выкладчыкаў расіянскіх патрабавалі выкладаць па-ангельску, калі яны типа не могуць па-беларуску. І дзеля іх даводзілася, наколькі мне вядома, там аж наперапісваць ім матэрыялы свае. І это была дупа боль для іх. Яны там падгаралі маленька ад такіх патрабаванняў. Еўрапейскія яны такія. Так, гэта забаўна. Я ўвогуле, мне здаецца, у нас шмат людзей з апазіцыі, так бы мовіць. Яна скончыла вось гэтую установу. І ну добрых меркаванняў я наконт яе не чуў, шчыра кажучы. Ну так я думаю, што тут таксама праблема ў тым, што з беларускай ВНУ трэба беларуская ўлада, беларускі парадак мусіць быць. А там вось з гэтым праблема. А там еўрапейскі парадак. Ну так. Там насамрэч праблема з беларускімі менавіта кадрамі. Я ўжо не кажу беларускамоўнымі, проста прынамсі беларускімі. Таму такое. Хаця гранты, наколькі я разумею, ну падтрымку яны атрымліваюць типа як беларускае ВНУ выгнанне. То бок так, калі это карысна, мы беларусы, а калі там нешта практычнае трэба для беларусаў у Беларусі рабіць, ну так слухайце, самі неяк займайцеся. Ну я, дарэчы, вот за гэты семестр я там дэмакратычныя працэдуры выкарыстаў і абраўся віцэ-прэзідэнтам студэнцкага самакіравання. Абяцаў, што так і так, беларускую адродзім. Ну, я кажу, потым меня задушыла абстаноўка вакол, і я сышоў, сваё месца таксама пакінуў нашчадкам. Не знаю. Можна сказаць, я здаўся, хлопцы, я прызнаю. Я просто паглядзеў на то, які там пласт працы, што асабліва няма там з кім его разбіраць. І асабістыя таксама былі праблемы, это якраз быў пачатак маго перасялення. Хацей не зусім было да таго. А тут цябе ў чаце пытаюць, што спадар Ярослаў будзе рабіць 11 лістапада. 12 лістапада мы з рухаўцамі ідзем на марш непадлеглосці. Я таксама з Вільні еду. Таму калі маеце жаданне далучыцца, там у меня таксама і ну, в соцсетках руху, і ў беларусяне таксама рэпосціў, далучайцеся, падлетайце да нас. Можа, калі хочаце са мной пазнаёміцца ўжывую, або мне, не знаю, разбіць твар за штосьці, то это самая лепшая нагода, в прынцыпе. Я там буду як жывы, толькі не жывы. Вось вы ж Таўровым неяк заўсёды размінаецеся ў гэтым сэнсе. Ён заўсёды хоча вушы камусьці адрэзаць, а вы неяк міма. Ну так, вось хацелася б насамрэч. Мне расказваюць, што он, дарэчы, здаровы дзеціна. Таму это ізікаткай не будзе. Ну, мы з гэтага боку, мы ж цывілізаваныя еўрапейцы, правильно, Піліп? Мусім на словах все вырашаць. Но я, калі што, і не на словах гатовы. Толькі хай першы пачне. Так. Ну, дарэчы, цябе не напружвае такі варшавацэнтрызм усіх гэтых працэсаў беларускіх нашых, што калі ж нешта адбываецца, там мітынг, свята нейкае, заўсёды ўсё ў Варшаве. Ёсць адзін выразны мінус у гэтай всей історыі, што я не ў Варшаве. Варшава гэтага цэнтру. Гэта, канешне, праблема, улічваючы, што можа быць і хай, ну, типа, зараз я прылічнае слово падумаў. Ладно, типа, што ехаць трэба, там грошы марнаваць. Ну, типа, вось 9 гадзін свайго часу жыцця закідваць на тое, каб просто адзін бок даехаць, і потым яшчэ 9 гадзін назад, вось гэта самая вялікая праблема. На самолет дорогі, конечно, самолет я выбачайце, грантаў мне не плаціць. Вось это, ну, тое, што час прыходзіцца марнаваць на этой пераездкі, это вось, да, такое сабе. Хацелася б і каб Вільня, Спазняк прыехаў, каб Вільню выступіў неяк. А то ён, калі нават завітвае, то это так, ну, типа, напаўтаемна. Нейкі свае там уласныя тусы. Ну, это да, это такое себе, конечно. Хацелася, каб і Вільня развівалася. Тым больш, што тут офіс Святланы Георгіевны. Тут увогуле мусіць быць цэнтр сусвету беларускага. А неяк ёсць гэта праблема. Ну, нават тое, што тут, вось тут беларусаў шмат, насамрэч. Даволі шмат. Але, скажам, у каштоўнасным спектры
яны вельмі такія своеасаблівыя. Ну вось можна тут таксама зазначыць, што я ж і ў Маскве калі быў, калі я чакаў, што мне дадуць візу ў Літву, я спачатку праз Маскву з'язджаў, там таксама ж была беларуская дыаспара, і я з імі стаяў ля амбасады вось гэтай лукашысцкай. І што я хочу сказаць, там типа беларусаў-то ну як бы ёсць, але яны такія вось як ну, навальністы, скажем. То бок чыста такого беларускага то ў іх і не шмат, калі па шчырасці. Таму я так трохі ў адзіноце адчуваў. Ну то бок всякі пазнікоўскі там тэйкі ну зусім непрымальныя, там на цябе будуць глядзець як на шыза. Абсалютна. Вось тут не зусім так, канешне, але блізка да такой сітуацыі. У Варшаве з гэтым прасцей. То бок табе не вельмі падабаецца дыаспара ў Вільні? Ну, это як там, я не пряник медовый, да, что все нравится с такого кшталта. Ну, яна просто своеасаблівая, і я б сказаў, што мне варшаўская падабаецца больш. Вось, я так сказаў. А так-то все дыаспоры беларускі топ. Со ўсімі імі можна працаваць. У меня ворагаў сярод іх нейкіх апанентаў асабліва няма. Я, в прынцыпе, я на канале там магу нешта напісаць, там, я не знаю, пра ЛГБТ, пра анархістаў, ну, але калі для нейкай карыснай справы давядзецца супрацоўнічаць, для мяне, напрыклад, праблемы ўласна не будзе. Ну, я чуў неаднаразова такія меркаванні, водгукі, што усялякія еўрапейскія дыаспоры ў параўнанні, напрыклад, з якой-небудзь там грузінскай, яны такія ўсе соевыя, нездольныя да нейкай, увогуле нават супрацы. То бок самае ўвогуле, ведаеш, я заўважыў такую тэндэнцыю, самыя нездольныя да супрацы людзі, гэта звычайна вось гэтыя ружовыя так званыя. То бок тыя, хто бачыць вольную Беларусь як ЛГБТ сацыялістычны рай. Вось, а такія хлопцы там з усялякіх нацыяналістычных рухаў, яны наадварот найбольш інклюзіўныя. Ну, яны, як сказаць, яны насамрэч прадуктыўнасць то іх маецца насамрэч. Яны могуць там і працаваць і ўсё, што трэба, просто ў сваім кірунку, знаеш, у сваёй галіне. Вось яны круцяцца, верцяцца. І, на жаль, яны не часта перасекаюцца з нашымі. Вось там, ну, бачыце, у іх прыярытэце там нейкі пра правы чалавек расказаць для беларусаў, пра неабходнасць адмены смяротнага пакарання, там пра вось інклюзію в кантэксце этих меншасцяў сексуальных, гендерных. Я, в прынцыпе, нічога супраць інклюзіі-то не маю. Я сам значную частку свайго часу на Магілёўшчыне ёй займаўся, правда, інклюзіўнасцю людзей з disabilities, так? З абмежаваннямі слыху і не толькі. Мы з ЮНІСЕФ там гэтым займаліся. Вось, таму я думаю, што это топ-тэма. Просто мне дыспрапорцыя вельмі напружвае, знаеце, што нібыта ось глухія, слепыя, яны, ну, трошачкі, як мне здаецца, больш цяжкой сітуацыі ў жыцці. Ну, так трошачкі. А вы пра іх амаль не пачуеце. Вось павесцы такой каля ліберальнай. І я вас на это просто наглядзелся, асабліва ў Беларусі ім вельмі цяжка жывецца. Там просто жах, там типа вось было грамадства, дзе, ну, як такая, знаеце, канцэртная заля, дзе збіраліся такія людзі, глухія, там слепыя, немыя ў тым ліку. І тип канцэрты ладзілі, всякие такія приколы. Я вось насамрэч для звычайнага чалавека, для мяне тады, это быў просто, ну, это было адкрыццё сапраўднае, што там умоўна у глухіх ёсць канцэрты. Ну, это гучыць як трохі, да, нешта супярэчлівае. А яны ловяць вось гэтай хвалі гукавыя і праз іх адчуваюць музыку. Это типа кайф, это прям, ну, это іншы свет нейкі. І ты разумееш, што людзі жывуць у іншым свеце, які просто не перасекаецца типа з нашым. Мы, ну, просто адзін пра аднога амаль нічога не ведаем. І вось у іх в этой канцэртнай зале не было просто ацеплення. І яны зімой сидзелі вось в гэтых канцэртах просто ў шубах, там, куртках і, ну, скотскіх, карацей, умовах. І праблема была тым, што горад, это была типа дзяржаўная арганізацыя, горад ім не вылучаў фінансаванне. І мы якраз праз ЮНІСЕФ выбівалі грант, это быў першы і, пэўна, адзіны грант, які я выбіў у сваім жыцці, на тое, каб ім дапамагчы.
Ось, і звычайна вось нашы левачкі, яны чамусьці не займаюцца такімі пытаннямі. Яны займаюцца толькі мейнстрымнымі, моднымі, з трансамі, з ЛГБТ астатнімі групкамі і гэтак далей. І вось дыспрапорцыя менавіта гэтая мне не вельмі падабаецца. Я, в прынцыпе-то, нічога асабліва-то і не маю, ну, займаюцца, хай займаюцца. Проста пытанне прыярытэтнасці мусіць быць. І вось для мяне, умоўна, нацыянальны прыярытэт, ён першасны у параўнанні з іхнімі. Таму вось тут мы неяк не можам дамовіцца трохі. Ну, ёсць такая сітуацыя. Цябе, дарэчы, у чаце пытаюць, ці ёсць праблемы ў Вільні з літоўскімі з зорачкай замест літары І, нібыта зацэнзураныя, з літоўскімі паляўнічымі на літвіністаў. Іх няма насамрэч. Вось жыцці, у рэальным жыцці іх няма. Яны Няма вось літвіністаў ці паляўнічых на літвіністаў? паляўнічых гэтых. Ды і літвіністаў я не знаю, асабліва не бачыў. А толькі вось я калі. Да не, это насамрэч, ну, это типа, это ж зусім разгон агентурны, то бок, ну, у рэальным сэнсе, не рофільным. Ёсць, в прынцыпе, адзін чалавек, якога я бачыў з паляўнічых на літвіністаў, это этот Жильвіна Світояс, блогер такі, які ўсё шукае паўсюль. Ён прыходзіў, быў час на імпрэзу з Пазняком, нешта з яго там спытваў. Ягоныя людзі прыходзілі, калі мы ладзілі сустрэчу з палком Каліноўскага, там задаваў правакацыйнае пытанне Кабальчуку, як называецца краіна, типа, дзе мы знаходзімся. Вось, і я его пабачыў, калі быў на шэсце літоўскіх нацыяналістаў, факельным шэсце, і ён там быў таксама. І ён да мяне не падышоў, ніякіх у яго прэтэнзій не было. То бок, проста дзесьці там в соцсетках паліваць бруд на нас, гэта яны могуць, гэта яны гатовыя. А нешта ў жыцці зрабіць, ну, або типа таемна зафарбаваць штосьці, да, ноччу. А нешта там падысці ў твар, ну, пакуль такого не было. Ніводнага разу. Таму, ну, типа, няма праблемы, бо іх няма асабліва, ты іх проста не бачыш. Яны дзесьці існуюць у віртуальнасці. Ну, і хай існуюць сабе. Добра, добра. Цябе яшчэ пытаюць, ці не было прапановаў у Яраслава пераабуцца назад? Я не зусім разумею пытанне, куды назад. Ну, пэўна, маецца на ўвазе назад у Беларусь, там, у дзяржаўную нейкую прапаганду. Ну, афіцыйнай прапановы такой не было. Кулуарныя меліся, так, было такое кшталту стаць новым Воскресенскім, гэтак далей. Ну, па-першае, для мяне это, скажем, свядома, ідэалагічна немагчыма. Бо, ну, я ўжо, скажем, паварыўся ў гэтай ўсёй сістэме, я паспрабаваў, што называецца, змяніць да лепшую сітуацыю знутры, і ўжо тады гэта не працавала. Ужо тады вось гэтыя ўсе начосавыя жанчыны ставілі нам палкі ў колы, не давалі рабіць штосьці рэальнае, сапраўднае. Тым больш гэта немагчыма зараз. Это просто, ну, я не магу этого нават уявіць, як такое можа быць дапушчана. Гэта раз, што наўрад ці ідэалагічна я такое магу уявіць сабе, асабліва пасля таго, як былі зроблены вось злачынствы апошнія з забіццём, з катаваннем беларусаў. Гэта, ну, типа, за гэта мусіць перш за ўсё яны адказаць перад тым, як з імі нейкія размовы весці. А па-другое, ну, якія могуць быць гарантыі, да, вот так, калі уявім, да, што я на такое купіўся, што калі я прыеду сапраўды, што мяне там, не знаю, не кінуць па-за краты, або не перададуць Расіі, чый пашпарт я маю, а на Расіі я упэўнены, што я ўвогуле, ну, хутчэй за ўсё не пражыву доўга. Калі, можа быць, нашыя там, типа, да, нашыя лукашысцкія сілавікі, можа быць, яшчэ мяне проста ў турме паварыць, то расійскі, хутчэй за ўсё, за ветэранаў, там, да, іхніх, за СВО, за всякую такую херню, я, хутчэй за ўсё, там не пражыву доўга. Ну, вось. Я проста рэальную сабе карціну малюю. Таму рызыка проста не суадносіцца з нейкімі прафітамі, якія могуць мне запрапанаваць. Таму не, такое я не разглядаю такую магчымасць. А ці прапанавалі? Ну, типа так, кулуарна было штосьці. Ну, да таго ж мы бачым шмат прыкладаў таго, як людзі, якія пагадзіліся супрацоўнічаць пэўным чынам, альбо проста прыехаць у Беларусь,
так бы мовіць, пакланіцца, пакаяцца. І ўсе гэтыя людзі патрапілі ў турму, альбо як Пратасевіч просто там займаюцца поўным крэпам і, ну, просто пайшлі на такі кампраміс са свядомасцю, які ўжо там мяжуе са здрадай насамрэч. Ну так, в прынцыпе, калі ты ну, зусім ужо станеш твар'ю, калі ты сваіх закладзеш, здаш, нейкую карысць перенесеш ім, лукашыстам, можа быць, яны цябе і прымуць. Хаця ну трэба ўлічыць, што ты будзеш аплёваны з абодвух бакоў. Ну ты таксама яны ж будуць цябе бачыць усё адно як здрадніка, які типа сваіх кінуў і ставіцца да цябе будуць адпаведна. Таму калі дзеля нейкага нібыта камфорту, хаця я не магу уявіць, чым можа быць зараз камфортней жыццё ў Беларусі, дзеля нейкага камфорту, калі ты гатовы стаць такой аплёванай пачварай проста жывёлінай, ну можа быць это і рэалістычна, але на нейкіх звычайных плюс-мінус чалавечых умовах я не веру, што можна зараз вярнуцца ў Беларусь для кагосьці, хто скажам засвяціўся прынамсі на пратэстах або пратэснай дзейнасці нейкай. Ну і насамрэч не кожнаму будзе прыгатаваная такая пасада Пратасевіча, таму што Пратасевіч ён заняў сваё месца толькі таму, што ён быў досыць папулярны. А звычайны чалавек, калі ён прыедзе, ён ну нікому не цікавы, таму патрапіць проста ў вязніцу. Так Ну гэта і ёсць скончыцца. яшчэ выбачай, што перабіў, ёсць яшчэ такая, скажем, тэорыя змовы, што ён даўно там быў свой плюс-мінус. Ну чаму я ўвогуле такім чынам разважаю, бо я бачыў іхнюю размову са Станіславам тэрор-машынай Ганчаровым, які служыў у Азове яшчэ ў 14 годзе, з 15 нібыта яго затрымалі. І ён задаваў такія ну досыць, скажам, істотныя пытанні Пратасевічу, чаціку, чаму умоўна, ну это публічна было, это таямніца ніякая не адкрываю, чаму умоўна пасля іхняга прыезду яны абодва вярнуліся ў Беларусь праз пэўны час, абодва засвяціліся, Ганчарова затрымалі, пасадзілі ў турму, а Пратасевіч працягваў типа тусіць, нармальна себя адчуваць, хаця фактычна ён таксама быў ну як з пункту гледжання беларускага лукашысцкага заканадаўства наймітам, да, парушыў крымінальны кодекс. Вось і там яшчэ некалькі было шэраг такіх прад'яваў. Ну карацей, там таксама ёсць свае сумневы, але я не спяшаюся судзіць. Я не знаю дакладна сам внутры этой сітуацыю і разумею, што калі б я апынуўся б на месцы Пратасевіча, не знаю, я можа яшчэ больш себя паводзіў, типа ну знайшлі б нейкі механізм уплыву праз бацькоў, праз не знаю, праз блізкіх іншых нейкіх. Ну або просто чалавек можна і фізічна зламаць пры жаданні. Таму хто знае, як бы я себя паводзіў. Таму яго судзіць за сучасную эту сённяшнюю пазіцыю я ну, не асмелюся просто. Это было бы дурна. Ну так, з аднаго боку нязломных людзей не бывае, вось, але ці яго ўвогуле ламалі, гэтага мы не даведаемся дакладна. Вось, але судзіць, вядома, трэба ўжо пасля, калі увогуле будзе такая магчымасць, каб пра штосьці даведацца, што з ім там рабілі, што яму прапаноўвалі і гэтак далей. Это я вось хочу дадаць, раю зірнуць матэрыял з Антонам Сокалам Кутылоўскім, які ўзначаліў спачатку слуцкую брыгаду, вось падчас слуцкага паўстання быў фактычна вышэйшым афіцэрскім чынам. Потым ён і БЦР там займаўся, і з БК выкладаў, і ў выніку яго арыштавалі, злавілі саўкі камунякі, і на тэлебачанні паказалі потым савецкім з ім выпуск, як ён расказваў, што вось гэтыя ўсе Рагуля, Вітушка, яны все былі буржуазныя там нацыяналісты, яны былі прадажныя, ніякай ідэі ў іх не было, і гэтак далей, гэтак далей. Хаця чалавек, ну, афіцэр, там, фронтавы, які вялікі ўнёсак уклаў беларускую справу, можам сказаць, ну, заслужаны чалавек. І такого нават зламалі і прымусілі сказаць тое, што было трэба казаць. Таму калі ну, такія людзі ось, не вытрымліваюць націску, то што мы там можам чакаць ад іншых? Просто так, як дадатак для разумення кантэксту.
Так, гэта праўда. Дажурнае нагадванне ўсім гледачам, стаўце падабайкі, падпісвайцеся на канал. Вось калі вы не былі падпісаныя на беларусіяна, падпісвайцеся на канал Ярослава, вось беларусіяна у тэлеграме там. Дарэчы, ты ж не толькі адмін тэлеграм-каналу, у цябе ёсць яшчэ і YouTube канал. Вось я хацеў запытацца, чаму ты, так бы мовіць, забросіў яго ў пэўным сэнсе? То бок не выпускаеш відосаў, там вельмі рэдка выходзіць. Ну, YouTube, там просто, скажем так, варта туды выкладаць больш такія доўгія стужкі, больш доўгі матэрыял, бо кароткі матэрыял, кароткі нейкі відос я выкладаю ў TikTok. І там алгарытмы куды лепш спрацуюць, нават у інсце, Instagram Reels, яны куды лепш у кантэксце алгарытмаў працуюць вось з распаўсюдам, з прасоўваннем такога контенту. А ў YouTube трэба выкладаць штосьці вось больш доўгае, а доўгае это займацца трэба, а часу не тое, каб вельмі шмат, шчыра кажучы. Улічваючы, што я працую, у мяне нейкае асабістае жыццё, грамадскае, і яшчэ і контент калі рабіць, нейкае зрабіць відэа цельнае такое на хаця б хвілін 10, это куды больш, можаце ўявіць, час займае, там зняць, это все нарэзаць, змантаваць, чым проста нейкі відос пад фонк на 15-20 секунд. А з іншого боку выбух плюс-мінус адпаведны. Ты за тыя ж 20 секунд атрымаеш там, як у маім выпадку, сотні каментароў, там десяткі тысяч праглядаў, што на Ютубе я не магу атрымаць. То бок проста ніяк я пакуль выбуху не бачу з Ютубу, таму асабліва туды высілкі не прыкладаю. Але агулам ідэя ёсць для такіх больш шырокафарматных відэа, можа быць штосьці і запішам. Вось я думаў, напрыклад, пра смаргонска-мядзельскае паўстанне запісаць, запіліць кулсторы. Але побачым, трэба час знайсці. Ну вось я згодны з тым, што рабіць відэа вось цэльныя там, да якіх трэба рыхтавацца, запісваць нешта, гэта вельмі складана. І насамрэч выхлоп там не настолькі вялікі, каб для гэтага столькі вымаганняў прыкладаць. Я вось зрабіў сваё відэа, гэта інтэлектуальная пустка, на яго яшчэ і капірайт нейкі прыляцеў сёння, трэба разбірацца з гэтым. Так што гэта вельмі неўдзячна. Так. А тое ж самае ты б закінуў там, не знаю, TikTok, штосьці галаву стрельнуў алгарытмам, яны цябе закінулі рэкі, і ты там 100 тысяч набраў проста з нічога. Такіх шмат гісторый. Так што YouTube, А ты не думаў паспрабаваць фармат стрымаў, таму што вось гэта, мне здаецца, найменш вымагаючы такі фармат. Я думаў, я рабіў, я спрабаваў. Тут галоўная праблема, не знаю, спрабаваў, не спрабаваў, сутыкаўся з такім. Я калі пачынаю стрыміць вось тым жа TikTok, да мяне залетаюць типа адны літоўцы. Вось всякія Сваюнасы, Робертасы і так далей. І Каліновскасы. Я толькі за. Типа, праблема ў тым, што яны не разумеюць, што я кажу. Яны проста заходзяць і сыходзяць. А беларусы, моя мэтавая аўдыторыя, чамусьці для іх у рэкі не трапляецца мой контент. І, адпаведна, я могу стрыміць толькі для подписчиков. Это, конечно, неблага, но, не знаю, хотелось бы, конечно, каб алгарытмы і на іншых людзей, на тых, хто ў Беларусі зараз знаходзіцца, таксама показывали контент. Я вось з гэтым зараз разбіраюся. У кого не пытаю з наших, типа, контент-креаторов, вось гэтых, хто з медыа працуе, ніхто не знае, типа, што як это выправіць. Нібыта адзінае пытанне, адзіная магчымасць эту ситуацию змяніць, это надыбаць сабе беларускую сімку. Ось, але я там уже чекаў онлайн, ты я не купіш. Трэба... там можна, по-моему, А1 прадае онлайн, але там жорсткая сістэма, карацей, без... ці то без дакументаў, ці то без фізічнага знаходжання ў Беларусі вельмі цяжка, карацей, з гэтым разабрацца. Это трэба тады проста афармляць, значыць, на кагосьці, афармляць на кагосьці, плюс каля экстрэмісцкі контент, это значыць его пастаўляць. І нават, можа, калі б хтосьці на такое пагадзіўся, так і маральна сумневнае рашэнне, карацей. Таму вось у меня зараз пакуль вось гэта ідзе непаразуменне, што з гэтым рабіць. Але я спрабаваў гульнявыя стрымы, не гульнявыя, і на твічах, і на тиктоках. На твіче зараз знікла эта
не памятаю, як называецца, вось іх і ў тиктоку, і ў Ютубу, і ў Твіча раней былі свае ўласныя студыі з Мгм. інструментарыем такім супер зручным. І вось Twitch недавно адмовіўся ад падтрымкі свайго вось этого тула, інструмента, а новы, на які яны цяпер спасылаюцца, нейкія незалежныя карацей, які асобна ад іх развіваецца. Там супер нейкі дзедоўскі інтэрфейс незручны, незразумелый. Я думаю, ай, ладно, тады трэба ў TikTok. А ў TikTok адны літоўцы. І карацей, вось замкнутае кола. Ну так, разумею, разумею. Дарэчы, гледачы, задавайце свае пытанні, вось я іх буду ўсе зачытваць. Ось. А пакуль пытанняў няма, я думаю, можна абмеркаваць, у прынцыпе, галоўную тэму апошніх тыдняў, якая будзе вызначаць павестку ў найбліжшыя 4 гады, гэта выбары ў ЗША. Ось. Наколькі пільна ты сачыў увогуле за выбарамі? Ну, не тое, каб зусім пільна. Я магу сказаць, што я так больш з пункту гледжання аналітыкаў нейкіх майго кірунку за это назіраў. Ну, моўна, пачытваў там Річарда Спенсера, які там альтрайт і все такое, які яшчэ 2020 кампанію з Трампом рухаўся. І з пункту гледжання Prager University, таксама з амерыканскага кансерватыўнага СМІ. Вось глядзеў, што яны там чытаюць. Ну, карацей, менавіта нейкі амерыканскі СМІ не глядзеў, просто праз аналітыкаў паглядаў, што там адбываецца. Ну, я з якого просто пункту гледжання это все, праз якую прызму разглядаў, што праз украінскую, карацей. Хто больш дасць прафітаў для Украіны, адпаведна для Беларусі. І так, з пункту гледжання вось рыторыкі, того, што казалі кандыдаты, канешне, камалачка выглядала больш беларускай кандыдаткай, шчыра кажучы, бо вось гэта прызначэнне, што ён Вэнса там прызначыў, яшчэ некалькі людзей, якія дазвалялі сабе нейкую ўжо выразна антыукраінскую рыторыку, пазіцыю, кшталту того, што там карупцыя, Зеленскі там нейкі все не такі. Сумнеўненька это все было. Таму я вось да апошняга сумняваўся шчодо Трампа, а потым я падумаў, паглядзеў, што пры Байдене вось менавіта цяпер адбываецца, то зброі яны не даюць, хоць і на словах абяцаюць там, да, выразную падтрымку. То есть запавольваюцца гэтыя пастаўкі, што ракеты яны адмаўляюцца выдаваць, то фронт зараз сыплецца, і это все пры Байдене. Это все пры ось тутэйшай абстаноўцы, так. І калі абіраць вось такае павольнае прайграванне або рызыка і магчымасць выйграць у выніку, то так лепей, канешне, рызыкнуць. І лепей тады паставіць на Трампа, як мне здаецца. Ну, тут, канешне, зваротны бок можа быць, што вось тыя аналітыкі, якія прагназавалі, што ён будзе прарасійскім, што яны могуць выніку мець рацыю. Але пабачым. Зноўку я пагаджаюся і з Навунчыкам, і з Шыгельскім у тым кантэксце, што наўрад ці Трамп захоча увайсці ў гісторыю чалавекам, які Расія зробіць вялікай. Расія, так ці іначай, яна яшчэ з часоў халоднай вайны разглядалася апанентам Амерыкі, і наўрад ці яны будуць асабліва на яе карысць гуляць. Хочацца верыць, прынамсі. Але маральна я так сябе эмацыйна ўжо падрыхтаваў. То можа быць такое, што вось па лініі размежавання фронту замарозяць, будзе дагаварнічок, і гэта значыць, проста на асабістым нават узроўні, гэта значыць, што домой я прыеду вельмі не скора. Ось, і такіх вельмі аптымістычных прагнозаў тады, канешне, не будзе на бліжэйшы час. Ось так неяк. Ну так, спадзявацца трэба на лепшае, рыхтавацца да горшага. Гэта правіла такое залатое стандарт. Вось. Існуе прынамсі дзве нацыі, якія дакладна выйгралі з гэтых вынікаў, з перамогі Трампа. Гэта, па-першае, самыя амерыканцы.
Таму што ну пра расійскіх можна спрачацца, але тое, што Трамп будзе праамерыканскім прэзідэнтам, мне здаецца, ні ў каго сумневаў не выклікае. Вось, а другая нацыя гэта, безумоўна, Ізраіль. Ну так, так. Ён жа таксама в сваіх этих абяцанках казаў, што і габрэям варта за мяне галасаваць, калі вы там типа габрэі галасуеце за Камалу, у вас няма мазгоў, ну такого кшталту, там всякія былі выказванні. І ну паглядзім, ось, дарэчы, ось які знак, да, гістарычны, што абралі Трампа, і амаль адразу з гэтай Нідерландах суета пачалася. Там з жахлівымі тымі кадрамі, дзе збівалі машынамі габрэяў, ну карацей, жах. Вось паглядзім, якая будзе рэакцыя. Ну так, гэта менавіта што рэакцыя, таму што ось, тут будзе гэты пэўны прамежак часу да 20 студзеня, па-мойму, будзе інаўгурацыя. Вось мне здаецца, што варта чакаць усялякіх пагромаў, асабліва ну калі мы кажам пра ЗША, то гэта сінія штаты. А калі пра ўвесь сусвет, то ў прынцыпе заходняя Еўропа ў гэтым сэнсе яна заўсёды не выглядала досыць бяспечна. А зараз ну вось мы бачылі нядаўныя падзеі. Ну так, значнай ступені на мяне паўплывала типа хто з беларускіх, скажем, прадстаўнікоў вось такого істэмблішменту тапіў за Камалачку. Вось гэта значна на мяне паўплывала. Я просто думаў, вось гэта яны за яе, і я, атрымліваецца. І я вось разам з імі. Не, это нешта не так, нешта не можа быць. І просто вось дзеля гэтай рэакцыі потым просто дзеля того, каб паглядзець, як яны падгараюць, вось гэтай, скажам, тыя, у кого Беларусі нема ў душы, да? Але ад імя Беларусі яны кажуць. Просто дзеля этого трэба было пабачыць, як Трамп перамог. Это, конечно, это было, як не знаю, як дзень народзінаў. Такой приподнятый настрой, вам не можете увидеть на себе. Ну так, там увесь твиттер палаў просто там плачучыя зумеры просто не знаходзілі сабе месца. Это Так. досыць забаўна было назіраць. Вось, але ўвогуле, ці ты заўважыў такую тэндэнцыю, што беларусы, якія з'ехалі з такога савецкага левага рэжыму беларускага у замежжа, такая тэндэнцыя ёсць падтрымліваць менавіта левыя рухі, левыя партыі. Ці ты такое заўважыў? Ну, ёсць. Нават я глядзеў статыстыку тут па лакальных такіх каналах, за каго беларусы гатовы былі прагаласаваць, калі б яны вось, на амерыканскіх выбарах удзельнічалі. І там я знаю, што на карысць Камалы Харріс якраз была перавага. Наконт левізны, ну, зноў, я проста, не знаю, ты чытаў ці не чытаў нашы дыскусіі, мне ўвогуле не вельмі падабаецца вось гэтае разгалінаванне. Просто зноў бачыш, тое, як беларусы бачаць вось гэтай светаўадкавання ў Вільні, то, як яны бачаць Варшаве, яно вельмі разніцца. І разніцца залежыць ад таго, якая это старая дыаспара, і вось гэта новая, неверагодная. Тут, карацей, вельмі шмат всякіх разгалінаванняў. Але калі агулам браць, то это зноў, это такое, знаеш, левізна не камуністычная, не таталітарная, а пра такую свабоду ў збачэнскім сэнсе гэтага слова. Вось пра свабоду дэградаваць, я б сказаў. Вось яны левыя в сваім памкненні да свабоды дэградацыі. Вось такого ёсць шмат, насамрэч, агулам, калі браць. Ну, гэта ўвогуле еўрапейскае разуменне свабоды як з'явы. То бок еўрапейскае разуменне свабоды гэта свабода, там не ведаю, свабода адзінкі. То бок адзінцы павінна быць дазволена ўсё, што яна хоча зрабіць, калі яна там не перашкаджае іншай асобе. Вось. А амерыканскае разуменне свабоды гэта свабода асацыяцыі. То бок ёсць група людзей, яна асацыюецца па пэўных поглядах, ось, і мае свабоду не пушчаць да сябе людзей, якіх яна не хоча бачыць. Ось, Просто каб я не быў такі дзед, знаеце, які свавечкі вось пра дэградацыю, або школьнік, які, да, пра дэградацыю любіць расказваць, просто пра высокае. Не, насамрэч, я пра вельмі прадметныя рэчы кажу. Калі умоўна я, седзячы ў Беларусі, думаў, што, блин, вось ты прыедзеш у Еўропу, у тебя просто тонна магчымасцяў. Ты можаш
і мітинги арганізоўваць, і культурніцкія нейкія імпрэзы, і там і то, і сё, і 5-10, што хочаш. Можна такую палітычную актыўнасць наладзіць. Проста уяўлення няма. А тут у выніку яны прыязджаюць і што? Ну, типа, наркотыкі там даступныя, умоўна кажучы, да? Всякія тусічы, не тусічы. І неяк яны выкарыстовваюць гэтай свабоды і пачынаюць карыстацца не так, як бы этого хацелася б з нацыянальнага пункту гледжання. Бо прыехалі там мы праз тое, што за Беларусь, так стаялі. А вось з Беларусі з'ехалі, і аказалася, што яна можа быць ну, не ўсім так ужо і патрэбная, то калі ёсць свабода тут, для мяне асабіста, то можа і не трэба яе ў Беларусь. Ну і вось, карацей, да. Такое сустракаецца часам. Так, ёсць такое. Ну, в прынцыпе, гэта такая з'ява, што калі ты жывеш у Беларусі, ты дакладна ведаеш, што ты не можаш нічога зрабіць, ніякіх мітынгаў арганізаваць, культурных мерапрыемстваў, і ты спадзяешся на эміграцыю, што вось вы там давайце, хлопцы, за нас пазмагайцеся, вось. А эміграцыя, яна змагаецца за аборты ў Польшчы. Вось, на жаль, так это неяк Да, выглядае. бывае. Ну, Вось. часам мне цяжка іх асуджаць, бо ну, калі я прыехаў таксама, мне там была, скажем, прыярытэт выжыць проста, каб ну, было што паесці, было дзе проста жыць, да? Умоўна. Я там пра мітынгі, не мітынгі не мог думаць. Але калі ты ўжо ўсё уладкаваўся, калі ты ўжо жывеш, всё умоўна стабільна, то ну, я не бачу перашкодаў, чаму б не перайсці вось да больш нейкіх актыўных дзеянняў. А нібыта наадварот нейкая процілеглая ідзе тэндэнцыя. Ну, тут, я думаю, все это заўважылі. Дэпалітызуецца эта наша эміграцыя, ўсё менш людзей прыходзіць на всялякія імпрэзы. І тухне так, да, паціху затухае эта вся вырашнікоўшчына. Ось. На жаль, тут цябе ў чаце пытаюць, якія наступствы былі пасля твоей бойкі каля віленскай крамы, да чаго прысудзілі таго, хто да цябе лез біцца? Ой, там я не разумею, чаму так, но это настолькі зацягнулася, што дагэтуль я не знаю нават, калі будзе судовае паседжанне. Там ну, ўсё відавочна, камеры ёсць. Камеры ёсць паказанні там сведкаў, нібыта все бачна, што ён першы напал, все такое. Ну, там просто нават такая сітуацыя. Мы ж калі пабіліся, я, в прынцыпе, я бы і не пайшоў. А можаш распавесці трошкі, таму што я не чуў гэтую гісторыю, вось, мабыць, хтосьці з гледачоў таксама. Была гісторыя, што я дапамагаў, скажам, сваім знаёмым пераехаць з адной кватэры ў другую і пераносіў рэчы вось в раёне Новай Вільні. І, значит, вырашыў пайсці вадзічкі купіць. Іду да крамы, і там стаяць два такія лбы здоровыя. Ну, яны нібыта літоўцы, але такія, вы знаеце, ёсць рускія, скажем, літоўцы, якія расейскамоўныя, і рускі дух у іх, вось такі рускі в кантэксце расейшчыны, да? Вось, і нешта яны, ну, дачапіліся да мяне. Я вже так дакладна не памятаю, чым быў сэнс. Штосьці кшталту, падышоў сюда, ось такого, ну, я не памятаю, што яны дакладна хацелі. Вось, ну, вельмі яны, скажем, непаважліва да мяне звярнуліся, мне это не спадабалася, я зрэагаваў, і пачаўся вось такі канфлікцец, у выніку якога на мяне напал вось этот літавец, ударыў мяне грудь, я адказаў, ну, пашло-паехала, у выніку я там, скажем, трохі скіл маю, апынуўся я зверху, ось, ситуацию контролювал, но ему сказал, все, давай поднимаемся. И все, мы поднялись, и я, в принципе, никаких пошкоджений у меня не было, я был готовый просто пасти далее, и типа, как бы хрен з'ем. Ну, отрымал свое, все, супокоился. Ось. И только я поднялся, там еще другий был тип, з ним размовляю, что типа, ну, вы больше так не робите, бо, ну, можно словами все решить. И только я нечто хочу это все растумашить, и мне у твар прилетает кулак, ось знову з того, хто піднявся. А я йому, типу, руку вже подав, його підняв, руку потиснув, все, ніби конфлікт вирішений. І він ось так мені ще пацука ударив. Ну все, після цього я вже думаю, ну, это не по-пацански.
Не па-пацанскі так выступаць. Значыць, калі ён вось так сябе паводзіць, то я буду адпаведна. Я вызваў паліцыю, ён уцёк, на машыне прыехалі за ім нейкія сябры, паліцыя там зняла вось гэтыя, ну, вельмі хутка, дарэчы, знайшлі, там ён скарыстаўся этой карткай зніжак у краме, і там вся інфармацыя, в прынцыпе, пра яго счыталася. Ён п'яны быў яшчэ, ну так, падвыпіты. Вось так праз гэты алкаголь яго і вылічылі. Ну і умоўна, да чаго это ўсё прыйшло? Што праз камеры знайшлі, хто это, што пабачылі, што ён мяне ўдарыў першы 2 разы, і першы раз проста, калі мы размаўлялі, другі раз, калі я яго падняў. Ну і цягнецца цяпер судовы вось гэты весь працэс крымінальны. Там да следчага мяне выклікалі пару разоў, дзе я даваў паказанні, і грамадзянскі, і этот пазоў напісаў. Ну і чакаем цяпер проста, калі тут тэрмін уже дату эту прызначыць, бо ну ўжо шмат часу прайшло. Я проста спадзяюся, не знаю, нейкую узнагароджанне нейкае за сваю UFC атрымаць, бо ну не проста ж так я па пысе атрымаў. Ну, не можа ж быць так, што это сойдзе з рук, да, чалавеку. Я там папрасіў, типа, некалькі тысяч еўросаў. Ну, я сярэднім гэта, наколькі я знаю, столькі атрымліваецца адсудзіць. Ось, ну, паглядзім, дай Бог, што все атрымаецца на мою карысць. Там задонатім потым на дроны парочку таксама. Я думаю, трэба яшчэ медаль ад Святланы Ціханаўскай. Так, так, За за мужнасць. абарону Новай Вільні. Ну, гэта тыя самыя паляўнічыя на ліцвіністаў. Мгм, мгм. Ну, так, Хапілі. так. Вось. Так, а я нагадваю гледачам, што вы можаце пазадаваць пытанне. У чаце я чытаю ўсё, ну, ўсё, што з'яўляецца менавіта пытаннем. Ось, а пакуль пазадаю свае, пра што мне было цікава паразмаўляць. Вось да цябе, як да TikTok контент-мейкера, такое пытанне. Ці не здаецца табе, што па сутнасці ты прыйшоў на такое голае поле? То бок мы заўсёды казалі, вось гэта была такая мейнстрымная павестка, што ўлада нібыта прашляпіла інтэрнэт, вось, паставіла на тэлебачанне, а потым тыпу інтэрнэт выстраліў. Але насамрэч, калі так паглядзець, то беларускага контенту ў інтэрнэце асабліва не было. І зараз амаль што няма. Вось. І ці не здаецца табе, што апазіцыя, яна таксама прашляпіла проста гэтую тэму? Ёсць такое мне адчуванне. Мне ўвогуле здаецца, што адзін з нешматлікіх сапраўды эфектыўных метадаў змагання, калі это можна так назваць, гэта менавіта медыа. Уплыў на грамадства. І вось сюды можна было біць. Сюды можна было біць. І не так это, як было зроблена нашымі дэмсіламі в кантэксце піяру асобаў ці нейкіх арганізацыяў. Бо, ну, відавочна было, што это, знаете, часовае, што это прыходзіць і сыходзіць. А вось рэчы каштоўнасныя застаюцца надоўга. І вось мне падаецца, што выйгрышным было б ставіць якраз на каштоўнасную працу, в сэнсе і на мову, на нейкія моўныя праекты, і на асветніцкія всякія штукі, бо умоўна можна всякае сабе фантазировать, можна всякае сабе думаць, што это все дарэмна, што это не працуе. Вось я перед вами сиджу як узор того, што это вельмі добра працуе. Менавіта асветніцкія свае часы ініцыятывы руху за свабоду мяне прывялі ў змагары. Бо я быў суперватны, я быў экстраватны, я быў за русский дух, за Белую гвардию, за Колчака, за Одессу, там, за бедных этих ополченцев ДНР. И в принципе, праз вось такие контакты со змагарамі РЗСовскими, какие такие, может быть, ну, не про политику были, а просто про культуру. Калі я, вось, напрыклад, приехал на летник на Белосточчину и побачил, что, оказывается, есть такие белорусы, якія не разумеюць расійскай мовы. Вось это ж нібыта дробязь, да?
нібито такое, ну, простае, звычайнае нешта для нас. А для мяне это быў шок. Это значыць, што як это так? Это значыць, не прыдумалі беларускую мову, бо, ну, типа ж расейцам яе навязвалі. А тут яны беларускую знаюць, а расейскай не. І, ну, карацей, такія ў мяне пачаліся нейроны пачалі звязвацца паміж сабой, пачалася мазгавая актыўнасць, і вось я пачаў этой сітуацыі цікавіцца. Потым хоп, пабачыў, пачуў пра нейкіх дзеячоў беларускіх, пра то, што нейкі быў вызвольны рух нацыянальны, пра то, і вось гэтыя, знаеце, такі дробязі, кавалачкі ведаў, яны ў меня складаліся ў галаве, і потым стварылі змагара агулам. Хаця спачатку я вельмі этому супраціўляўся і агрэсіўна, і спрачаўся з гэтымі ўсімі жмыхарамі, казаў, што ну вы же рускія, вы же рускія, ну вот Беларусь, значит, рускія же. Ну вось такого кшталту у меня это была аргументацыя. І таму мне падаецца, што раз уже нават са мной это спрацавала, з чалавекам, які нарадзіўся на Расіі, які там вучыўся 7 класаў і досыць, скажам, значна быў прамыты ўжо, то тым больш гэта спрацуе з людзьмі, якія не настолькі індактырынаваныя вось гэтай апрацаванай расійскай прапагандай. Таму вось у гэта было ўкладацца трэба было максімальна. Максімальна. І дагэтуль трэба. Вось, але это не было асабліва зроблена. Вось яны піарылі нейкія спрэчныя палітычныя менавіта кампаніі, палітычных актараў. І гэта было марнаванне рэсурсаў, канешне, з майго пункту гледжання. Хаця у іх асабістым сэнсе, можа быць, і не. Можа быць, яны з гэтага толькі выйгралі рэсурсна. Мы, канешне, этого ведаць не можам. Вось, ну, для грамадства агулам это такое сабе, это паражэнская сітуацыя. З іншага боку, я не сказаў бы, што зусім типа не было нейкіх стваральнікаў контенту. Ну, тое ж годна сама можна вспомніць, якое досыць папулярнае, і з ветравай, як называюць зоркай, да, тиктоку беларускага. Хаця нібыта она таксама перайшла ж, да, на беларускую не так даўно, можа, ці то ў 20-м. То вось, ну, падчас вось на гэтым сім на хайпе пратэста ў тым ліку. Ну, так ці інакш, яна, як мне здаецца, зрабіла ось правільны разлік. І, можа быць, там такая была плюс-мінус соевая такая рыторыка, ліберальна-памяркоўная, да, я назовём. Но это все, і такі контент все адно ён, як мне здаецца, працаваў. Ён ось рабіў сваю справу патрэбную, і такого б, канешне, хацелася б больш. Хацелася б больш таго контенту па розных, знаеце, кірунках, каб быў не толькі ось для такой прагрэсіўнай інтэлігенцыі, ось такой ліберальнай, але і для нейкіх і пацанчыкаў з раёну трэба, і для кансерватараў, якія там, ну, як это там, мы што голубыя там, ну, выбачайце, да? Асуджаем, канешне. Асуджаем. Для такіх таксама быў патрэбны беларускі контент, каб ён не замыкаўся ў нейкае вось такое гетта, каб ён быў нейкім больш шырэйшым пластам. Ён не быў ідэалагічна вось у рамках толькі такіх лева-ліберальных. І вось тут мы прайгралі, да, канешне. Трэба больш это пашыраць. Ну так, ліберальна-памяркоўны, як дикпік ад Гайдукевіча. Так. Я яшчэ вспомніў, зараз яны таксама, маю на ўвазе лукашысты, намагаюцца і тикток залезці, і ўвогуле соцсеткі. Мне часам трапляюцца стрымы, дзе нейкі лукашыстоўскі там гісторык по-беларуску рассказывая про кастрычніцкую рэвалюцыю, там про всякие такие приколы. Ось, канал ось недавно таксама посціў вот это «Мирные люди», які 8 тысяч мае подписчикаў, і посціць кринжа жорсткага. Але набірае он праглядаў, набірае падабаек, актыўнасцяў. І вось яны прамацваюць эту глебу, спрабуюць вярнуць себе назад, улічваючы, што у змагроўта сітуацыя зараз зваротная, што подписчики падаюць звычайна ў ўсіх. Таму шансы ў іх ёсць, канешне. Улічваючы манаполію, да, на інфармацыю ўнутры Беларусі.
Так, я, до рэчы, нагадваю, у нас тут сабралося ўжо цэлых 11 гледачоў. Я нагадваю, што можна зрабіць данацыю па спасылцы ў апісанні, і вы ўбачыце унікальнейшы алерт, які мы падрыхтавалі. Вось ад любой сумы абсалютна. Вось, але вашае пытанне проста адразу высветліцца. Мне не прыйдзецца яго шукаць у чаце. Вось, але цябе тут, паміж іншым, пытаюць пра любімага дзеяча часоў БНР. Часоў БНР, я б назваў насамрэч больш, як я ўжо прыпамінаў, Кутылоўскага менавіта, бо шлях у яго такі, скажам, шлях справы баявы. Ён быў і царскім афіцэрам спачатку, потым узначаліў слуцкую брыгаду, потым вучыў юнкероў вось гэтых падафіцэраў БКА. Таму першае, што ў галаву прыходзіць, тое, напэўна, ён. Бо астатнія яны такія больш былі сацдэмаўскай такой больш ліберальнай, скажам, інтэлігенцыі. Па поглядах мне больш ён, канешне, пасуе. Ну, я пэўна аддам перавагу Скірмонту. Калі Езавітаў, БНР. дзеяч. Вось, Ой, пытаюсь... такого ж кшталту просто, скажам, не толькі нейкімі дасловамі, нейкімі культурніцкімі ініцыятывамі, а менавіта і справай. Ён беларускую справу адстойваў, таму так. Ясна. Тут, дарэчы, яшчэ пытаюць цябе, беларусіяна пасля 2014 быў яшчэ ватны, а калі перастаў? Это быў, напэўна, курс другі дзесьці другі курс. Глядзіце, каб вось эту храналогію сабе ўяўляць, прыблізна, калі я быў у 8 класе, толькі тады я вярнуўся ў Беларусь. І, скажем так, я яшчэ той момант я разумеў, што я нейкі не такі расеец, да? Умоўна, у мяне там у лексіконе у нас сям'і былі беларускія нейкія славечкі, або нават дыялектныя, умоўна, прыстулак, там з такого кшталту слова, які ўвогуле я не чуў ні ў беларускай, ні ў польскай. І у меня былі менавіта з гэтым прыстулкам кур'ёзная была сітуацыя, калі настаўніца там расіянскай этой школе пытае, дзе там ляжыць умоўна аловак нейкі. Я кажу, в прыстулке. Я такая, где? І так глядзіць на мяне, як на тупіцу. Я думаю, що я не так сказал. А як это? Я потым толькі даведаўся, што типа ящик это называется. У нас в сям'і это было прыстулак. І у нас шмат такіх было словаў з абіходу, якіх там ці то ў бабулі я набраўся, ці то просто ў сям'і. Ось, але у меня было такое стаўленне до этого, что это типа просто, знаете, такі вісковый у нас дыялектик затесался, такі правінцыяльны. Ось, і толькі на другім курсе, калі я ось яшчэ раз скажу, я звязаўся з гэтым з рухам за свабоду, са змагарнымі нейкімі ініцыятывамі, толькі тады я гэты шлях распачаў свой, толькі тады я пачаў штосьці асэнсоўваць вось бок беларушчыны. Вось, в прынцыпе, калі я толькі ехаў, я ўвогуле это трэба было бачыць. У меня была типа цішотка Раша, цішотка была СССР с таким здоровым гербом советским. И я свято верил, что там все будут в Могилеве размовлять по-белорусски. И типа я буду такие типа вот оточение, буду іншеземцем, и я буду там бронить русский дух от этих всех сведомых. Конечно, ситуація була зусім іншая, чому я обрадувався, зрозуміло. Але тут это было реально, это был супер ватанізм. То бок я бачив типа в тішотці Great Britain, у меня зубы скрипели. Я типа думаю, як ён може продаться американцам, типа заходникам, як он може носить Great Britain тішотку, калі деды воевали. То бок до такой ступені было. І потым паціхеньку ўжо без вось гэтай апрацоўкі звонку, школьнай там, не школьнай, расіянскай, я паціхеньку абуджался от этого кошмара.
Таму проста я проста памятаючы сябе таго, я разумею, типа, наколькі это вось цемра быць расейцам. Типа, мне просто пашанціла, в прынцыпе, калі так прызадумацца, што па паходжанню я быў беларусам, і это ўжо шмат чым вырашыла сітуацыю. То я адрозніваўся говорам ад расейцам, што ну, типа, я ездзіў часта ў Беларусь, нават калі жыў яшчэ ў Расіі, да сям'і, там, да бабулі, да прабабулі, і мог параўнаць, як той казаў. Ну і Калінінград таксама, это не зусім, это не Челяба. Это типа анклав, где с одного боку там межа з Літвой, з другого боку межа з Польшай, і ти туди приїжджаєш і бачиш, ну, типа, да, люди живуть, можуть, типа, все дазволіць. Ось это так само, ну, попливало на те, що зусім там ватанізм я не скатился. Ось, але так, это ось дзесьці ўжо студэнцкія гады я перайшоў вось гэтую рысу паміж ватнікам і нейкім такім больш свядомым чалавекам. Мгм. Нам тут пишут, что алерты нібыта не працуюць. Тут вось нам даслаў донат Міраслаў. Ён напісаў, што зноў прыйшоў маскаль і кажа нам, як тут нацыяналізм будаваць. У дужках жарт, у яшчэ адных дужках не жарт. Ну так, слухайте, хто, калі не я? Ось Кастусь Каліноўскі быў падданным расійскай імперыі. І цяпер все, нацыянальны герой. Я некіше там чуў. Про Базняка я недавно таксама даведаўся, што ён быў камсамольцам в школе, каб яе скончыць. Ось, таму бачыце, як лёс які, непрадказальныя шляхі пана Бога. Я, дарэчы, не ведаў, на стрыме, здаецца, алерт прагучаў, і ўсё добра. То бок вы нешта самі мне напіздзюнькалі. Вось. Але я дзякую вам за данаты. Вось. Яшчэ ананім заданаціў 1 еўра. Вялікі дзякуй. Вось. Ну, з данатамі пакуль што ўсё. Так, вяртаемся да пытанняў. Пытанне ад містера Гоя. Калі б Яраслаў абраўся дэпутатам, то ці выйшаў бы з яго змагар? Я магу адысці на хвіліначку, ты тут параспавядаеш. Пытанне добрае. Бачыце, я типа яшчэ на этапе БРСМаўскім сваім, на этапе, калі я ўзначальваў моладзевы парламент, які быў пры гарадскім савеце дэпутатаў, я пэўны змагарызм сабе дазваляў ужо вось тады. Ужо тады, умоўна, былі не адзінкавыя выпадкі, калі ў нас на паседжаннях, ну, у нас, умоўна, глядзіце, былі фармальныя паседжанні, куды мэра запрашалі, всякіх дэпутатаў, палаты прадстаўнікоў, дэпутатаў, да? Мясцовага савету, Мурзалюк, дарэчы, у нас часта засідаў, бо ў тым ліку і он і сын быў там у нас старшынём адной з камісій, Альгерд Мурзалюк, і, дарэчы, я вам хочу сказаць, што это нормальный хлопец был. Ну, не знаю, типа он абсолютно был свой человек, разумел ситуацию и палітычную, і грамадскую, і агулам. Таму ёсць надзея, скажем, што новае пакаленне не будзе такім, як іхнія бацькі прадажныя. Вось, але вернемся назад да пытання. Сітуацыя ў тым, што тыя ось моманты, калі я займалась гэтыя каля дзяржаўнай пасады, я так адчуваў, што нібыта ось пэўная лібералізацыя ідзе, і што ось яшчэ трошачкі, і ўжо будзе зрынутая ось гэта вся саўкоўства, все гэтыя начосы, і што тое, што я ў прынцыпе раблю, яно натуральнае. Тое, што там нейкіх дзесьці змагароў запрашаю да нашых паседжанняў нефармальных, з моладзі БНФ, там памятаю, дарэчы, тип быў з моладзі БНФ з прозвішчам Маскалёў. Быў хлопец тады старшыні магілёўскай маладзёжкі. Не памятаю, як яго бляха звалі. З дзяўчынай, што працавала ў гэтай
Модны кут, вось крамі модны кут. Яна на той момант узначальвала маладзёжку БНФа, і хлопец я быў маскалём. Ну вось гэты маскалёў да нас прыходзіў на імпрэзы. Мы там з імі абмяркоўвалі з гэтымі БНФаўцамі, што можна зрабіць такого, каб ну не зусім змагарнае і прытым на карысць для Беларусі. Вось і ў прынцыпе ні ў кога не было абсалютна ніякіх пытанняў. То бок не было ніякага дысанансу да, ў галаве, што ну нібы там я там з БРСМу, ён там з БНФу, то бок у нас такая лампавая была атмасфера дастаткова. І я яшчэ раз паўтаруся, мне здавалася, што гэта натуральна, што типа вось яшчэ трошачкі дачакацца і типа такое будзе паўсюль, не толькі на нашым да нішавым узроўні моладзевых ініцыятываў. Вось і в прынцыпе на гэтым і палягае вось гэта патэнцыйнае гіпатэтычнае да пытанне. Калі б я б у такіх умовах стаў бы дэпутатам, я ж абіраўся ў той мясцовы гарадскі менавіта савет, заняў апошняе месца. Калі б я ў такіх умовах бы все-таки быў абраны, я б такую б змагарную умоўна прыхавана змагарную бы рыторыку і стратэгію бы рэалізоўваў. Але калі б не знаю, я б все-таки застаўся б у Беларусі, не знаю, умоўна не выйшаў бы на пратэсты, штосьці б мяне спыніла, можа б спалохаўся бы, забаялася бы. Я думаю, у такіх умовах, што зараз гэта было б куды цяжэй, бо рабіць тое, што мы тады рабілі, это быў бы смяротны прысуд. І свядома, я думаю, што я б застаўся б такіх жа поглядаў, як і быў, просто што в кантэксце ўчынкаў я ну, не думаю, што я мог бы рабіць штосьці рэальнае, такое а-ля змагарнае. Я думаю, што я бы як вінцік намагаўся б рабіць як мага менш шкоды просто. Максімальна, што мог дазволіць бы хутчэй за ўсё сабе. Не чуваць, калі што цябе нібыта. Выбачаюся. Скажы, калі ласка, колькі ў цябе яшчэ часу ёсць на тое, каб тут з намі сядзець? Ну, я думаю, што яшчэ можам паўгадзінкі дакладна сабе дазволіць. Окей, добра, тады працягваем зачытваць вашыя пытанні. Тут цябе пыталі, чым Кутылоўскі ў поглядах адрозніваўся, я так разумею, ад цябе? Ну, нічым не адрозніваўся. Мне, в прынцыпе, адзінае, што не вельмі імпануе вось ягонай постаці, што его ў выніку все-таки, скажем, вымусілі абгаварыць сваіх паплечнікаў былых і па БКА, і па абсудскаму паўстанню. І гэта, канешне, ну, вядома, адмоўная рыса, але ну, з іншага боку, это трэба зазначыць, што у ягонай сітуацыі, калі ты ў палоне, калі ты ў гэтай сістэме, калі ну, умоўна на цябе могуць быць нейкія механізмы ўплыву, ну можам уявіць, што нейкія іншыя ягоныя паплечнікі таксама былі ў лагерах, его паставілі перад выбарам, або ты кажаш, што яны там здраднікі все былі, або іх там расстраляюць умоўна, яны ніколі не выйдуць з гэтых лагероў. Ну лепей, канешне, ўратаваць людзей. Нейкі тут асабісты гонар, ён тады не мае значэння параўнанні з жыццямі твоих поплечников. Вось, ну а так, як бы, я і чытаў ягоныя ўспаміны, і мне падаецца, што вельмі грунтоўная там думка закладзеная. Так, тут піша Владзіслав Такар адэкватным беларусам прывіт, здароў, прывітання усім, таксама украінцам, якія далучаюцца да нашай размовы. Так, пішуць, быў алерт, ну все добра, значыцца, вы мне ўсё ж такі напіздзюнькалі. Маргінезачкі, так рабіць нельга. Таму што на сёння стрым, мог проста не адбыцца з-за гэтых капірайтаўскіх пытанняў. Вось. Марыя піша, прабачце, я не ў тэме, а што за сцяг? Сцяг руху, калі больш раскрыта, то руху беларускіх нацыяналістаў, як там нас жартліва зараз называюць гвардыя Зенона. Ну, умоўна, это, в прынцыпе, такая
ледь не адзіная жывая арганізацыя, якая такі больш, ну, маю на ўвазе па-за межамі ўкраіны. Давайте это зазначым, а то гэта мне яшчэ прыпомняць. Якая больше нацыянальна в нейкім такім нацыянальна арыентаваным сегменце працуе. Ну, моладзевая менавіта. Бо можна яшчэ вспомніць вольную Беларусь, з якой мы шчыльна супрацоўнічаем таксама, у тым ліку і Вільні. Проста што у іх іншыя падыходы, скажам, да працы. І ну і всё. Я думаю, на гэтым можна і спыніцца. Окей. А тут яшчэ піша Мэйдэн. Цімоха Кудовіч днямі выклаў тэкст пра тое, што трэба павялічваць нацыянальна арыентаваныя гета у косках. Кажа, для гэтага не трэба грэбаваць рускамоўнымі беларусамі. Згодны? Ну, у меня, в прынцыпе, талерантная досыць пазіцыя да расейскамоўных беларусаў. Я заўсёды вспамінаю прыклад Украіны в гэтым пытанні, то ёсць расейскамоўныя байцы нават у Азове, якія са зброяй у руках абараняюць сваю айчыну. І наўрад ці хтосьці зможа прыдавіць з канапы ім, да, што яны нейкія не патрыёты украінскія. А гэта значыць, што пытанне моўнае, яно невызначальнае, яно безумоўна істотнае, яно значнае, асабліва стаўленне да мовы. Але не толькі ім адзіным, да, мы жывем. Вось гэта значыць, што я тут не раздзяляю. Трэба і з тымі працаваць, і з іншымі. Ну, другое пытанне, што это значыць, што адпаведна для іх і кантэнт трэба рабіць расейскамоўны. І трэба рабіць. Мне здаецца, што Пальчыс Эдуард, напрыклад, вельмі слушна рабіў з гэтай тэмай всё. Ну, адзінае, што калі я не памыляюся, можа мяне выправіць потым. Я проста такого не памятаю. Нібыта ў яго не было беларускамоўнага кантэнту, або ён быў вельмі абмежаваны. Ну, наколькі я памятаю, у яго была прынцыповая пазіцыя, што ён робіць на расійскай мове. Вось, і это было, мне падаецца, што это такое. Трэба дубляваць, мне здаецца, калі ўжо такім займацца. Вось, толькі расейская. Ну, это, знаете, можна самому цмокам стаць, калі ты вось з цмокам шмат взаемадзейнічаеш. Але, мы інакш ніяк да іх не дагрукаемся. Ну, вось сядзіць такі наш патэнцыйны прыхільнік расейскамоўнай, і трапілася яму відэа на беларускай, так ён яго не будзе глядзець, бо проста разумець не ў стане. І нешта з гэтым, канешне, трэба рабіць, бо як іначай да іх дагрукаешся. У меня былі вельмі такія непрыемныя асацыяцыі падчас пратэстаў з такімі, скажам, расейскамоўнымі пратэстунамі, бо калі мы пад ІЧУ там стаялі, пікетавалі установу і патрабавалі, каб всіх выпускалі, там праваабаронца Весны зачытваў імёны і прозвішчы затрыманых па-беларуску і штосьці, нейкую прамову таксама агучваў. І яму крыкнулі нейкія такія а-ля, нейкіх проста хлопчыкі, да, што нічого не понятно, типа, давай по-русски. І ў мяне жорстка, конечно, з таго падгарэла. Але з іншого боку, яны так былі з намі ўсё адно, гэтыя людзі. Яны плюс-мінус, прынамсі, антылукашыстоўскія каштоўнасці падзялялі. То бок з імі можна працаваць і трэба працаваць, але вось з беларускай у іх праблемы ёсць. І таму, в прынцыпе, я адказаў уже, што з імі трэба асабліва, да іх патрэбны іншы падыход. Проста праз нейкую беларушчыну, канешне, нічога не спрацуе, хутчэй за ўсё. Яны так і застануцца ў сваім гета і ў сваім кантэксце. Ну так, гэта асаблівыя людзі. Вось. Там з імі трэба па-асабліваму. Тут цябе яшчэ пытаюць, з вамі яны былі, але да якога моманту? Вось у чым пытанне. Это абсалютна слушная заўвага, і я вось пра то і кажу, што патэнцыйна ўсё адно вось гэты хлопец, які там адстойваў расейскую, але пры гэтым быў супраць Лукашэнкі, ён патэнцыйна можна было з ім его пераканаць,
да беларускай культуры, бо чымсьці мы з ім уже супалі, і вось на гэта можна было ціснуць, калі ёсць нейкае перакрыжаванне у поглядах. Ну просто это легчэй, калі такого перакрыжавання няма, калі вы зусім типа супрацьлеглыя маеце пазіцыі. Гэта ў іншы бок працуе. Это працуе ў іншы бок, у якім кантэксце, калі беларускамоўны лукашыст, напрыклад, да? У ім таксама ёсць, ім таксама вось это перакрыжаванне можна і трэба распрацоўваць в тым кантэксце, што глядзі, у нас агульныя нацыянальныя каштоўнасці. Типа, ну ты супраць лукі, наадварот, ты за луку, я супраць. Ну типа, ну можа і ладно, давай это адкінем пытанне, давай вось гэтым працаваць, што ў нас агульнае. Ну вось і ад гэтага потым паціхеньку праз soft power его там адпрацоўваць. Я ў такім кантэксце. Ну так, магчыма. Здаецца, пытанне от гледачоў пакуль што няма. Тут пісаў, дарэчы, гэты Венедыкус, што для маргіналізацыі трэба ў крэсле качацца і есці на камеру буйным планам. Вось, Венедыкус, я спецыяльна дзеля цябе з'ядаю вось гэтую лыжачку салодкага тварашку. Смачна есці. Я, дарэчы, сама ёсць тут побач вок, ось, але я пераел уже на сёння, таму устрымаюся пакуль што. Так. Вось. Я хацеў яшчэ спытацца, мне здалося, вось я сёння перад стрымам, здаецца, пераглядзеў усе твае ролікі на тыктоку, і я заўважыў такую тэндэнцыю, што ты нібыта робіш сваёй мэтай пэўнай на сваёй творчасці рэабілітацыю антысавецкага руху ў часы Другой сусветнай вайны на Беларусі. Ці табе здаецца, ці ўвогуле калі-небудзь мы падступімся як нацыя, так бы мовіць, да пытанню пераасэнсавання гісторыі нашай вось у гэтыя часы? Ну, калісьці паступімся. Ну, тут я не разлічваю, што это будзе скора, можа быць, нават не пры маім жыцці, але я просто унутры адчуваю, што так справядліва і так мусіць быць. Бо я зноў жа, насамрэч, я не супраць там нейкіх беларускіх чырвонаармейцаў, так это назовем, як асобаў, бо маім уяўленні, такім кансерватыўным, да, можна его назваць, варта ацэньваць індывідуальна людзей. Не вось абагульваць іх да нейкай вось гэтай сацыяльнай групы камунякі, да, і нацысты, а трэба індывідуальна глядзець, з якіх мэтаў яны там былі, якія мэты пераследавалі, што паспелі зрабіць, што хацелі зрабіць. І вось тут, калі з такого ўжо пункту гледжання сітуацыю разбіраць, то гэты канфлікт, ён перастае быць чорна-белым, дзе ёсць добрыя чырвонаармейцы і благія нацысты, ну або наадварот, як там хто з якого пункту гледжання разбіраецца. А зусім іншая карцінка складаецца, што ёсць вось умоўны падлюка паліцай, які сапраўды расстрэльваў там сваіх суайчыннікаў дзеля таго, каб уратаваць уласнае жыццё, а быў чалавек, які наадварот намагаўся праз нейкую пасаду ў нямецкіх органах уратаваць жизни сваіх суайчыннікаў, нейкім чынам паспрыяць адраджэнню беларускай культуры, наладжванню вось адукацыі і гэтак далей. Былі такія ж і ў савецкай сістэме. Таму, адпаведна, вот я з гэтага пункту гледжання заўсёды намагаюся разбіраць вось гэтыя гістарычныя падзеі, што нейкага, знаеце, крыстальна чыстага выйсця у беларусаў не было. Былі вось два ценні пекла. І што яны намагаліся зрабіць вось в гэтых адценнях, будучы вось з той сітуацыі, дзе яны былі, вось гэта для мяне важна. Хто з іх менавіта дзеля Беларусі намаганні прыкладаў, а хто больш нейкія скурныя інтарэсы пераследаваў. Вось я з такого пункту гледжання это все разглядаю. І чаму менавіта, ну,
лагічнае, в прынцыпе, справядлівае пытанне, а чаму тады ты пра як бы чырвонаармейцаў нічого не расказваеш? А пра чырвонаармейцаў расказвае добра зараз дзяржаўная прапаганда. І я, адпаведна, проста вяртаю баланс хоць нейкім чынам, каб не толькі пра подзвігі чырвонай арміі расказвалі нейкіх беларусаў, якія вось адстойвалі БССРаўскую незалежнасць, ну, але ж і пра вось несправядліва забытую гэтую гісторыю таксама, каб зналі. Вось таму, уласна, я эту тэму і падымаю. У маім ідэальным, скажам, у ідэальным уяўленні будучыні вось гэтыя два бакі мусяць прымірыцца. Вось это было б ідэальным для мяне, каб і нейкія савецкія беларусы, якія на нацыянальных стаялі асновах, займалі добрае месца і ж былі ўшанаваныя нашай краіне, так і тыя, хто занялі у той момант, скажам, пранямецкія больш пазіцыі. Бо, ну, зразумела, што улічваючы заходнюю Беларусь, якая была пад Польшай, улічваючы тое, як з імі паступалі, шмат чым, як мінімум, пазіцыя тых, хто заняў пранямецкія пазіцыі, яна можа быць зразумелая. Калі ты ваяваў за незалежную Беларусь, будаваў яе, як той жа і Кутылоўскі, і Завітаў, і потым прыходзіць з усходу бальшавік і зброяй давіць, душыць всё, што ты намагаўся пабудаваць. Канешне, ты хоць з чортам там пачнеш супрацоўнічаць, абы толькі спыніць вось гэтае паскудства, асабліва ўлічваючы, што, ну, любяць спамінаць проста пра канцлагеры, пра злачынствы нямецкія, і нельга адмаўляць, што гэта не проста было, гэта было у нечалавечых маштабах, і я тут не буду ніякім разе это апраўдваць, гэта апраўдаць не можна. Але з пункту гледжання вось беларусаў канцлагеры першыя прынеслі не немцы на нашу зямлю, а менавіта саветы са сваімі гулагамі. Яны там першыя пачалі вынішчаць людзей фізічна, забіваць, расстрэльваць без суда і следства. І змаганне супраць іх не менш, скажам, благародныя, так это выкажам, чым вось змаганне з нямецкім бокам. Ну і дадаткова, давайце так, таксама шчыра гэта прызнаем, гэта дастаткова такая кантраверсійная, спрэчная тэма, а такія тэмы, яны, ну, больш прыцягваюць увагу грамадства, больш вызываюць нейкую дыскусію. І я заўсёды, ну, у ідэале намагаюся сваімі відэадыскусію зрабіць, бо калі пачынаецца нейкае разважанне, то там хтосьці можа з нашых апанентаў і для сябе нешта новае адкрые і задумаецца, можа, неяк больш нас зразумее, а мы іх больш зразумеем, і это толькі на карысць будзе. Ясна, ясна. Ну, насамрэч, наколькі я ведаю, Нюрнбергскі трыбунал, ён не прызнаў там БЦР які-небудзь злачыннай арганізацыі, вось. Ну, хаця мне здаецца, гэта ўвогуле тэма мала даследаваная, і у прынцыпе любы, хто хацеў бы пачаць яе даследаваць, ён бы быў такі, усе адразу глядзелі б яго як на нейкага прыкажанага, тыпу, ты там, напэўна, нацыст, раз ужо ты гэтай тэмай заняўся, вось. Ну, я нагадваю, што мы асуджаем нацызм, гэта вар'яцкая ідэалогія. І бальшавізм, так. Крывавы, так, і бальшавізм таксама. Тут пытанне, ці быў знаёмы госць з Канапацкай? Нет, з Канапацкай ніколі мы не перасякаліся, з Кавальковай перасякаліся, з Канапацкай, можа быць, пару разоў я яе бачыў на нейкіх змагар-імпрэзах, ну так, типа, асабіста мы не знаёміліся. Так, Тим 4025 піша, таму што будзе трэцяе, што трэцяе, гэта пра вайну. Ну, можна сказаць, што яна ўжо фактычна пачалася. Там Паўночная Карэя, Расія. Ну так, Вось, і мы абмяркоўвалі, што можна чакаць ад Трампа што заўгодна зараз. І вось хацеў якраз сказаць, з пункту гледжання трэцяй сусветнай, это таксама вось важна для разумення
до кантэксту калабарантаў, да, з нацыстамі. Вось проста калі мы ўявім, што Расія, ну, скажам, разгромна пераможа, беларускі этот дакладней антыбеларускі лукашысцкі рэжым разам з імі, то як будуць успрымаць і паказваць беларускіх добраахвотнікаў вось падручніках па гісторыі. Быў нацысцкі рэжым Зеленскага, нацысцкі рэжым, яны літаральна так кажуць. І былі пасобнікі нацыстаў, калабаранты з палка Каліноўскага. І 100% там нарыюць глебу нейкую, пакажаць там Дениса Прохорова з татуіроўкамі, і ўсіх адразу падмажаць, хто ў гэтым палку быў і ці БДК быў пад нацыстаў. Але зразумела, што рэчаіснасць яна куды больш складаная і зусім іншая. Вось нешта падобнае яно было і падчас другой сусветнай. І гэтую аб'ектыўную гісторыю варта вярнуць в Беларусь дзеля таго, каб нацыя наша была самадастатковай. Так, і нешта яшчэ хацеў дадаць. Да, в прынцыпе. Я хацеў дадаць так, што тут аналогія, канешне, не такая прамая, таму што ўсё ж такі на Украіну напалі, а не Украіна напала Ну, так. на Беларусі, там, на Расію. Вось. Таму Ну, яны ж і тут выкруцяцца, скажуць, што мы не хацелі з імі ваяваць, яны першыя напалі на Донбас. Ну, яны, карацей, па падручніках яны пакажуць усё як трэба. Адлюструюць. ну так, сённяшнія падручнікі дзяржаўныя, ну, а іншых няма, як бы адукацыя ў Беларусі толькі дзяржаўная. І тое, што адбываецца зараз з выхаваннем дзяцей у нашай краіне, гэта, канешне, самае горшае насамрэч. Так, тут пытанне да цябе. Што нашаму зубрыку больш за ўсё падабаецца ў Літве і што менш за ўсё падабаецца? Больш за ўсё... Ну, вот такое не самое простое пытанне. Я так і не задумываўся. Ну, менш за ўсё, давайте, знаете, мінусы заўсёды прасцей шукаць. Вось менш за ўсё мне тут падабаецца такі расейскі вось гэты дух працавалуты, што тут ёсць шэраг раёнаў, дзе там не проста расейцы, яны там такія клюквенныя, то бок стэрэатыпныя. Ну, вось каб вы уяўлялі аўтобус, да? Літоўскі аўтобус, і заходзіць туды гопнік. 3 палоскі, штаны, фінгал пад вокам, на тэлефоне праз дынамік бутырка. І он там сядае, пачынае штосьці па тэлефоне, абмяркоўваць тэмкі свае. Пахне перагарам і свінствам. І вось гэта, на жаль, не адзінкавая сітуацыя. Гэта рэальная, па-першае, сітуацыя, па-другое, не адзінкавая. Што вось яны там нейкія зусім такую вычварэнскую стадыю сваю прынялі. Бо, ну, я так разумею, яны вось у атачэнні, яны так жывуць сваім гетта, яны такія нейкія свае горшыя орычы, вось гэтыя, скажам, фактары захавалі і закансервавалі ў сабе. І вось з нечым падобным я сустрэўся ў Новай Вільні, у прынцыпе. І это не адзін такі раён, вось каля чыгуначнага вакзалу нешта падобнае. Ну, літаральна, я памятаю, калі я працаваў тут у лагістычнай кампаніі, я вяртаўся з працы дадому. Ну, па-першае, давайте трохі нават раней зайдзем. Ты ідзеш на працу 6 раніцы. 6 раніцы. Яны ўжо сядзяць на сваім працоўным месцы з сіськай піва. Вось калі яны прачынаюцца, типа, всю ноч, можа, яны там сядзяць, ну вось а 6 раніцы я, засынаючы, плетуся на эту працу, а яны ўжо сядзяць і глушаць, і штосьці там абмяркоўваць. Потым была сітуацыя, вяртаешся ты назад, і там, оказывается, адзін другога па п'яні просто прэзаў ножом у жывот. І там уже паліцыя бегае па гэтаму вакзалу, шукае этого типа з ножом. Ну, карацей, это жах. Такого, конечно, не мусіць быць. Калі ты там уяўляеш
цывілізацыю, нейкую Еўропу, ты таксама думаеш і пра нейкую бяспеку, праўда? Вось і вось гэтыя людзі, яны нічога агульнага з бяспекай не маюць. Яны, наадварот, парушаюць яе і ствараюць вось нейкія антыцывілізацыйныя ўмовы ў краіне. Вось і я как бы размаўляў з літоўцамі пра іх і пра, скажем, ідэалагічна прарасейскіх і ментальна прарасейскіх, і типа чаму нельга вырашыць з імі пытанне ўжо даўно. Яны, в прынцыпе, ну, справядліва з свайго боку адказваюць, што у нас свабодная краіна, што да, у нас як бы і такім ёсць месца. То як бы мы не можам, мы не маем права. Яны такія ж людзі, такія ж грамадзяне, хтосьці з іх. І як бы, ну, вось, пакуль яны парушаюць закон, то мы там іх прымаем нейкія меры. Пакуль не парушаюць, ну, што з імі паробіш? І вось, канешне, іхняя колькасць, іхнія, скажем так, іхнія паводзіны, якія кідаюцца ў вочы, гэта вось самы вялікі мінус. Самы вялікі мінус. Ну, дарэчы, параўноўваючы з Польшай, я ў Польшы такіх вось палякаў таксама некалькі бачыў, у якіх вось слэйвік пауэр, ён такі стэрэатыпны адчуваецца. Але менш, але менш. Вось. І што падабаецца, так гэта, напэўна, ну, літоўцы, яны досыць інклюзіўныя ў еўрапейскім сэнсе этого слова, то бок, нягледзячы на тое, што ў іх застаецца свая нацыянальная культура, яны вельмі пра яе клапоцяцца, пра літоўскую мову, пра традыцыі і гэтак далей. Пры гэтым у іх, напрыклад, суперская ангельская ва ўсіх. То бок, ну, тут проста трэба уяўляць кантэкст. На жаль, для іх на літоўскую мову вельмі мала чаго перакладаецца. З фільмаў, напрыклад, нейкіх, з гульняў, і амаль адзіная для іх опцыя — это глядзець ці гуляць па-ангельску. То бок, звычайна, ты прыходзіш у кінотэатр і глядзіш фільм па-ангельску проста з літоўскімі субтытрамі. І гэта, ў прынцыпе, значны плюс для іх, тое, што яны гэтай мовай валодаюць на ўзроўні таго, каб гэтыя фільмы глядзець, каб гуляць, ну, типа, тут хочаш не хочаш, ты вывучыш на дастатковым узроўні. Захоўваючы сваю нацыянальную культуру, яны пры гэтым вось досыць мабільныя для таго, каб, ну, праз мову і працаваць дзе заўгодна, і з кім заўгодна камунікаваць, хто ангельскай карыстаецца, ангельскай шмат хто карыстаецца. І, в прынцыпе, для любого іншаземца таму тут няма вялікай праблемы жыць, бо, ну, умоўна, больш сталым узросце чалавек, ён хутчэй за ўсё будзе разумець расейскую 90%. А больш малады 90%, ну, амаль 100, будзе разумець ангельскую. З беларускай, канешне, складаней сітуацыя, но, ў прынцыпе, вось гэта ангельская прастора, яна пашыраецца. Вось, і, в прынцыпе, гэта робіць больш камфортным тваё тут існаванне ў параўнанні з той жа Польшай, напрыклад, дзе, ну, з майго досведу асабістага, вельмі цяжка па-ангельску камунікаваць з людзьмі, вельмі нешмат параўнанні з Літвой, хто яе ўспрымае, хто яе разумее, і, ну, цябе, ў прынцыпе, адзінае застаецца выйсце — гэта валодаць мясцовай мовай. І не тое, каб, ну, это лагічна, это справядліва і это натуральна, калі ты там застаешся, але з пункту гледжання турызму, з пункту гледжання, скажем, міжнародных стасункаў нейкіх, пабудавання вось гэтай еўрапейскай сям'і народаў, это, канешне, мінус. Гэта замыканне на сабе. І вось Літва мне падабаецца тым, што, ну, это, в прынцыпе, такая постсавковая краіна, якая дасягнула вось такого ўзроўню, скажем, інтэграцыі еўрапейскую сям'ю народаў. Гэта плюс. Улічваючы, што, яшчэ раз падкрэслю, што яны не адмаўляюцца ад сваёй уласнай культуры і вельмі яе шануюць, ну, з таго, што я бачу. Гэты баланс было б добра нам на перспектыву, на будучыню таксама пераняць.
А ты літавіцкую мову не ведаеш? Я ведаю на вельмі базавым узроўні. Тут якая сітуацыя? Я маю афіцыйны статус выцекача, і паводле вось яго табе дзяржава аплочвае курсы літоўскай мовы. Ну, у меня дзіўная вельмі атрымалася сітуацыя. Мне прызначылі гэтыя курсы, ну, умоўна, ну, не умоўна, так і было, о 5 вечара. А я працую до 7. Типа, ну, до 6 там по факце, афіцыйна до 7. Ну, так ці іначай, пазней, чым курсы пачынаюцца. І я часцей за ўсё ўвогуле не мог прыйсці, або мог прыйсці типа, на другую частку, і асабліва это нікога не клапоціла, типа, што я не магу. Вось, таму тое, што я паспеў пераняць, тое як бы і паспеў. А нейкія іншыя умовы, яны не вельмі, скажам, нелёгка даступныя. Гэта або платна і не танна, трэба вам сказаць, або вельмі складана з бюрократычнага пункту гледжання. Я вось падаюся зараз. Ну, я адразу сваю зазначу пазіцыю. Я лічу, што калі ты жывеш на сталай аснове, на плюс-мінус сталай аснове ў нейкай краіне, ты мусіш мовай авалодаць. Ну, просто нават з пункту гледжання таго, што ну, і для ўласнага камфорту, бо табе прасцей. Тут всякие, ну, не знаю, описание товараў, напісаны па-літоўску, тут людзі па-літоўску размаўляюць. Просто каб ты прынамсі, ну, разумеў, што вакол цябе адбываецца, што это не белы шум нейкі, да? А па-другое, гэта, ну, своеасаблівая нейкая павага, всё-таки яны прынялі мяне ў сваёй краіне, не выгналі ў цяжкі час для мяне. І, ну, это меншае, чым я магу адзякаваць, гэта, ну, хоць на нейкім базавым узроўні мову іхняя авалодаць. Вось. Ну і, в прынцыпе, нават просто для чалавека свядомага, тым больш для таго, хто хоча быць палітыкам, варта хоць на нейкім узроўні валодаць мовамі сваіх суседзяў. Это, ну, толькі на карысць будзе, толькі на плюс. Нават для ўласнага самаразвіцця. Вось. Таму зараз, трохі вярнуся, што я хацеў сказаць. Я падаюся на курсы ад службы самазанятасці, але там так дзіўна зроблена, што толькі для беспрацоўных пакуль што ёсць ось это дзяржаўнае фінансаванне. Я працу маю, таму мне трэба цяпер чакаць да наступнага году, пакуль вось вылучыць жывое фінансаванне і для маёй типа сацыяльнай катэгорыі. Дзіўна, канешне, гучыць, калі ты маеш працу, мы цябе не навучым размаўляць на літавіцкай мове. Ну так, ну тут я так разумею, логіка такая, што для тых, хто беспрацоўны, ім типа больш актуальна ось праблема інтэграцыі ў грамадства. Типа, калі ты ўжо працуеш, ты як бы, ну, можаш пачакаць. Тебе, значыць, і так плюс-мінус все нормально. Ты пасядзі. То бок дапаможам самым убогім, хто ўвогуле нічога не ведае, не ўмее, не разумее. Ну так. Окей. Так. Мэйдан піша: Пуцін хутчэй за ўсё памрэ ў сакавіку 2025. Што ты будзеш тады рабіць? Што можаш параіць Ціханаўскай? Як нам еще раз конец скучыць, трохі не пачуў. Што будзеш тады рабіць, а што можаш параіць Ціханаўскай? Ну, только... Калі Пуцін памрэ ў 25 годзе у сакавіку. Тут просто гэта, знаете, это яшчэ не скончаная думка, на жаль. Просто не факт, зусім не факт, што смерць Пуціна яна бы расставіць все кропкі над і, да? Может быть цалкам такое, як, знаете, калі Ленін памер і прыйшоў Сталін просто гамон, жесть. І можа быць такое і на Расіі таксама. І можа быць нам яшчэ Пуцін падасца Ленінам у параўнанні, улічваючы вось зараз тэндэнцыю расіянства на рэваншызм, на мілітарызацыю. Всякае магчыма, таму типа тут яшчэ пабачым. Я, канешне, аптымізм захоўваю асцярожна, што прыйдзе чалавек, які распаліць даўнішнія канфлікты там са всякімі Кадыровымі, што пачнецца падзел улады. Толькі Пуцін это такі кампрамісны варыянт для расійскага эстэмблішменту. Але это так трохі мары, да, наша. Як оно будзе насамрэч, толькі Богу вядома. Ось. А што буду рабіць? Ну так будзем глядзець па сітуацыі, што ў Беларусі галоўнае будзе адбывацца. Калі нешта ў Беларусі заварушыцца, то ну я дакладна сядзець глядзець не буду. Я тады
встану и буду глядеть стоя. Не, я туда, конечно, я поеду. Я только того и чакаю. А Ну, что я про Тихановскай там еще было пытанне? Мгм. Ох, конечно, парады раздаваць гэта такое не конечно, неудзячная такая справа. Тут, ну, я ўвогуле я мушу таксама вось сказаць, што да Ціханаўскай я, шчыра кажучы, не маю ніякіх прэтэнзій, бо я асабліва не ўспрымаю ёй як некага палітыка, да. Я думаю, што яна ахвяра сітуацыі, першую чаргу, закладніца сітуацыі. І калі з кагосьці трэба пытаць і пра каго ўжо казаць жорстка і пытаць вось за адказнасць нейкую, як і Пазняк робіць, і Усаў, так гэта трэба з ейных дарадцаў, якія, ў прынцыпе, не толькі сфармавалі Ціханаўскую як палітыка, да, сучаснага, які, ў прынцыпе, і ёсць калектыўнай Ціханаўскай, вось той, якой мы яе знаем. Ну, прынамсі, это я так бачу. Можа, я не маю рацыю. Можа, это яна вучыць на вечорку, як палітыку рабіць. Ну, не верыцца мне менавіта такі расклад. І я бы на ейным месцы правёў бы нейкія ось а-ля выбары новага прадстаўніка. Это не толькі пасля сыходу Пуціна, да, а проста з бліжэйшым часам. Або перадаў бы проста свае паўнамоцтвы. Бо так вот як я бачу, это зноў это вельмі суб'ектыўна. Это вельмі суб'ектыўна. Беларусы, яны ўсё адно ім патрэбны лідар, скажам, не тое, што нават жорсткі, а больш яскравы, больш такі, які можа натхніць, зматываваць, бо зараз проста такая сітуацыя, калі вось такое патрэбна, больш эмацыйнае, каб людзі проста не заглухлі, не скаціліся вось гэтую дэпрэсію, каб яны верылі ў тое, што робяць. А калі ты слухаеш Ціханаўскую, зноў жа это мае ўражанні, ты не знаю, проста як нібыта на сесіі ось гарсавета магілёўскага, калі ўсё вельмі так павольна, вельмі фармальна і бездушна адначасова. І да чаго можа вось гэтая такога стылю рыторыка натхніць, мне невядома. Это типа вось толькі да фармалізму і можа всё скаціць. Таму я не веру, што ну, яна вось можа эфектыўна гэтую ролю менавіта сімвалічную нацыянальнага лідара выконваць, таму я бы на ейным месцы саступіў бы гэтую пазіцыю. Тут есть шмат таксама пэўных падводных камянёў, якія я не магу у поўным сэнсе ацаніць, таму на это трэба таксама ўлічваць. Бо што будзе з міжнароднымі стасункамі, ці будзе вось гэты новаабраны ці новапрызначаны лідар так жа прызнавацца і на такім жа ўзроўні праводзіць працоўныя сустрэчы, як Ціханаўская, невядома. Я такого знаць не магу. Таму тут, канешне, ёсць пэўныя, скажам так, перасцярогі, ёсць пэўныя перашкоды, магчыма, для гэтага, якія я не магу, можа быць, ведаць, мы не можам ведаць. Але з таго, што я бачу вось звонку, не паглыбляючыся ў гэтыя, да, працэсы, то яна даўно ўжо мусіць гэтыя ўсе бразды кіравання, бразды ўлады перадаць. Мгм. Мгм. Ясно. Я так разумею, ты ўжо як бы у нас час скончваецца? Ці ты Так, яшчэ да, можаш пасядзець? апошняе можна нейкае пытанне, тады ўжо буду ад вас уцікаць. Окей, давай апошняе пытанне. Капітан піша, чаму ў руха менавіта такі сцяг, але не бел-чырвона-чорны альбо чорна-чырвона-чорны? Ну, пытанне насамрэч не зусім да мяне. Ён, Я напэўна, не зразумеў проста, як гэты сцяг выглядае, таму што ён насамрэч бела-чорна-белы. Там не бачна ў цябе можа быць гэтую так, трэцюю палоску. тут 3 палоскі, 3 рыскі, бел, чорна, белы і, ў прынцыпе, варта зазначыць, што
чорны і чырвоны гэта ўвогуле такія а-ля нацыяналістычныя колеры, крывя і глеба. І раз уже крывя у нас ёсць на нацыянальным сцяге, такі ну, лагічна, справядліва, што чырвоны вось можа быць на нацыянальным як зазначэнне глебы. Але ну, чаму, напрыклад, не чорна-чырвона-чорны мы знаем, бо это было б ужо паўтарэнне правага рэваншу Славаміра Адамовіча, а бел-чырвона-чорны, ну, гучыць можа быць як кампрамісны варыянт. За это трэба у нашых, скажем, больш вышэйшага кіраўніцтва, у дызайнераў пытацца. Гэта, здаецца, больш украінская тэма Ну, спалучэння чорнага і чырвонага колеру. тым ліку так. Таму мне цалкам задавальняе, колер адпавядае, як я ўжо сказаў, нацыяналістычным, сімволіка таксама. Вось, і незначна адрозніваецца ад нацыянальнага сцягу. Таму думаю, што вялікай нейкай не мусіць быць праблемы. Добра, дзякуй за тое, што прыйшоў. Вельмі добра пасядзелі. Мне здаецца, час мінуў проста вось. Як бы нібыта толькі пачалі. Так, за секунду прылецела. Дзякуй вам таксама за грунтоўную гутарку, за столькі пытанняў. Табе дзякуй за арганізацыю. Твайму калеге таксама. Вось будзем падтрымліваць і далей вашых пачынаннях. Вось, прыходзь яшчэ абавязкова калі-небудзь. Вось, будзем радыя бачыць. Добра, ярэй тада. Всім добрага вечару. Жыве Беларусь, Беларусь перадусім. І гера вакара. Так, жыве вечна. Да пабачэння. Давайте.